Дзеці, каб пашырыць функцыянал у гульнях і мабільных прыладах, заходзяць у чужы уліковы запіс. Далей тэлефон блакіруецца. І ўсё па класіцы – вымагальніцтва б грошай. Нярэдка і самі падлеткі перасякаюць рысу закону. Як адзначылі обласной прокуратуры, непаўналетнія здзейснілі 7 кіберзлачынстваў у першым квартале гэтага года. Дзеці ўпэўненыя, што яны недасягальныя праз экран монітора, і іх дзеянні застануцца без пакарання. Хочу отметить о том, что еженедельно фиксируются случаи, когда потерпевшими являются несовершеннолетние или они являются совершившими преступление. Наша основная мера – это достучаться до каждого. Это именно пойти в учреждение образования, это пойти в трудовые коллективы для того, чтобы вести диалог с несовершеннолетними и их законным представителем. Сумесная профилактычная работа дае свой плён. У прыватнасці гэта тычыцца наркабізнесу. Злачынстваў, звязаных з абаротам незаконных рэчываў, у рэгіёне становіцца менш. Сёлета па такіх справах падлеткі не прыцягваліся да крымінальнай адказнасці.